Алоха, котики, радости вам, любови, вусатые мои сябры! Тимур, з тобою все добре. Ти нормальний? Чи з Гаваїв? Глядзі ты, а гісторыкі па-багатаму адпачываюць. На Гаваях я, на жаль, ніколі не адпачываў. Дзякуй Богу, ніколі не жыў. Але сённяшняя наша перадача будзе якраз пра гэтыя цудоўныя выспы пасярод Ціхага акіяна. Тимур, ти карту бачыў? Дзе Гаваі, а дзе Беларусь? Гэта ж нават не Чылі. Ну вось, мы ж рабілі перадачу пра нашага суайчынніка, які дабраўся да Чылі і зрабіў там шмат чаго добрага. То чаму нехта не мог дабрацца да Гавая? Давайте пагаворым сёння пра нашага земляка, які змагаўся за справядлівасць і правы простых людзей на 3 кантынентах і 2 астравах. І сярод іншага стаў першым кіраўніком ураду Гаваяў, пра магілёўскага шляхціча Мікалая Судзілоўскага. Знаўку будзеш пра тых, хто з'ехаў гаварыць. А Беларусь што? Ну, часам прага справядлівасці гоніць людзей далёка ад радзімы. І мы мусім ведаць пра такіх людзей. Таму паехалі, дакладней, паплылі. Нарадзіўся Мікалай Судзілоўскі 15 снежня 1850 года. Бацька Мікалая, дробны шляхціч, быў сакратаром магілёўскага крымінальнага суда. Ну і таму змог прыстроіць сына ў найлепшую навучальную установу горада магілёўскую гімназію. Гімназія тая увайшла ў гісторыю вялікай колькасцю выбітных выпускнікоў, кшталту даследчыка полюса Отта Шміта, генерала Міхаіла Чарняева, доктара афтальмолага Ерафея Касценіча, ну і шмат каго яшчэ. А гэта яшчэ хто? Зноў нейкія ноунеймы? Якія ноунеймы? Шаноўныя тэлегледачы, напішыце, ці ведаеце вы прозвішча каго-небудзь з гэтых людзей. Самому Мікалаю, хоць вучыўся ён добра, у гімназіі не падабалася. Пазней ён пісаў, што царскія гімназіі – гэта зброя паліцэйскай штурмоўкі і інкубатар чыноўніцтва. Ужо ў дзяцінстве хлопчык зацікавіўся ідэямі сацыялізму і у супрацьвагу вот этой сумнай школьнай праграме самастойна штудзіраваў Маркса, Чарнышэўскага і Герцена. Коля, Судзілоўскі, Да, Софья Петровна, скажи мне, а кем ты хочешь быть, коли вырастешь? я хочу стать Карлом Марксом, Софья Петровна, отгадавать себе бороду лопатой и змагаться за правы рабочих. О, боже мой, Коля! Да, Софья Петровна. Вышэйшую адукацыю Мікалай паехаў атрымліваць у Петербург і паступіў там на юрыдычны факультэт. У 1868 годзе в універсітэце распачаліся студэнцкія хваляванні супраць паліцэйскага кантролю над універсітэтам. І наш Мікалай відавочна далучыўся да гэтага студэнцкага бунту. Нічога з яго не атрымалася, і ў хуткім часе Мікалай, як і іншыя студэнты, вымушаны быў перавесціся на медыцынскі факультэт Кіеўскага універсітэта. Адное месца ў імперыі, дзе можна было вучыцца палітычна ненадзейным студэнтам. Вечна ў гэтай Расіі толькі людзей ціснуць. А ў Кіеве, як заўсёды, свабода. Ну, Кіев тады ўваходзіў у склад расійскай імперыі, але супадзенне так, цікавае. Зрэшты, сам Судзілоўскі ў Кіеве не супакоіўся. Ён вучыўся в універсітэце, вучыўся добра, але паралельна прымаў актыўны ўдзел у сацыялістычнай студэнцкай арганізацыі, якая называлася Кіеўская камуна. Торт ведаю, котлету ведаю, камуну не ведаю. Ну, камуна – это такая форма арганізацыі людзей, якія маюць агульныя мэты, задачы і агульную маёмасць. Пасля сканчэння навучання Судзілоўскі ўладкаваўся на працу доктарам у турму на Мікалаеўску для таго, каб лячыць людзей, але таксама, каб дапамагаць палітычным зняволеным збягаць з гэтай турмы. Так, зняволены. На што скардзіцеся? Доктар, у грудях цісне. Сацыяльная несправядлівасць і грамадская абыякавасць. А ну-ка, прочитайте мне манифест Маркса. Прывід бродзіць па Еўропе, прывід камунізма. Дык вы один из наших? Давайте я вам напишу, что у вас плоскостопье 48 ступени,
І яшчэ грыжа ў пятцы. Вас дакладна вызваляць. Але шизухаваты хлопец. Ну, гэта яшчэ не зухаваты. Гэта Судзілоўскі толькі трэніраваўся і набіраў форму. Сапраўдная дзейнасць у яго будзе далей. Пасля турэмнай авантуры Мікалай, відавочна, вымушаны быў збегчы з расійскай імперыі. Ён апынуўся за мяжой, дзе і разгарнуўся напоўніцу. Спачатку Судзілоўскі патрапіў у Лондан, дзе асабіста сустракаўся з Карлам Марксам, з Энгельсам, Герценам і з героем паўстання 1863 года Валерыем Урублеўскім. Яны нават на адной сцэне выступалі. Дарэчы, коцікі, нагадайце мне, у нас няма перадачы пра Урублеўска. Трэба зрабіць, важны дзядзька. Тимох, што гэта за чарговы ноунейм? Давай лепей пра Маркса зробім перадачу. А гэта хто такі? Кажуць, вельмі круты піар-менеджер. А дарэчы, зробім пра Маркса. Вось будзем рабіць пра Урублеўскага, зробім і пра Маркса. Але вернемся да Судзілоўскага. У Лондане Мікалаю было, відаць, сумна. Ну, хапала там сваіх сацыялістаў, і пасля падымаць на барацьбу ангельскі народ, які меў свой парламент, усё ж было цяжкавата. І таму Мікалай падумаў і паехаў у Румынію. Эй, там! Сцэнарыст! А хто мой сюжэт піша? Я не хачу ў Румынію! Я на Гаваі хачу, Румынія? Хай будзе Румынія. У Бухарэсці, які тады знаходзіўся пад Асманскай імперыяй, Мікалай змог скончыць аспірантуру і абараніць доктарскую дысертацыю, якая мела назву аб антысептычным метадзе лячэння ў хірургіі. Антысексічны метад лячэння? Гэта як? Антысептычны, боўдзіла, вушы мы. Але вы не думайце, што Судзілоўскі перашалеў і стаў такім звычайным мешчанінам. Усё не так. У Бухарэсце ён таксама знайшоў пакрыўджаных. Імі аказаліся непасрэдна самі румыны і балгары, якія на той час пакутавалі пад турэцкім панаваннем. У 1876 годзе пачалося вялікае паўстанне балгар супраць асманаў, і Судзілоўскі актыўна ў яго ўключыўся. Ён быў блізкім сябрам і паплечнікам аднаго з галоўных балгарскіх нацыянальных герояў Хрыстабоціва, а ягоны дом увогуле стаў базай паўстанцаў. Дзесьці ў гэты час Мікалай прыдумаў сабе псеўданім, якім пасля карыстаўся праз усё жыццё – Нікалас Русель. Паўстанне было падаўленае, але яно справакавала расейска-турэцкую вайну. І ўжо ў 1877 годзе доктар Русель вітаў у Румыніі расейскія войскі. Але не для таго, каб пачаставаць іх хлебам-соллю, а каб распаўсюдзіць сярод расійскіх салдат сацыялістычную літаратуру і правесці сярод іх агітацыю. Судзілоўскі развіў настолькі бурную дзейнасць, што румынскі ўрад, які быў утвораны пасля прыходу рускіх войскаў, выслаў доктара з тэрыторыі Румыніі. Дакладней, спачатку ўзнагародзіў медалём за ўратаванне соцень хворых падчас вайны, а пасля выслаў. Русский солдат, подходи! Что тебе болит? В боку болит? Сейчас я тебе помогу. Возьми и прочитай. Что это? Рецепт доктора Маркса. Передай другому, как прочитаешь. Дык гэта ён насаліў і туркам, і расейцам, і румынам. І ўсё за 1 год? Нічога сабе! Вось дык талент. Цалкам згодны, таленавіты чалавек, і вы упэўніцеся ў гэтым далей. Ну, я ж казаў, што Румынія гэта не маё. Па выніку Русель аказаўся без дому, без грошай і з вялікім расчараваннем у дачыненні да еўрапейскіх сацыялістаў. Праз пэўны час ён вырашыў яшчэ раз крута памяняць жыццё і ў 1887 годзе сеў на цеплаход і прыплыў у Амерыку, у горад Сан-Францыска. У Сан-Францыска Русель займеў сваю прыватную доктарскую практыку і вельмі хутка стаў папулярным, таму што быў доктарам дыпламаваным і вельмі добрым. Ну, нарэшце перашалеў. Добры канец добрай гісторыі. Толькі няясна, дзе тут Гаваі? Да які канец, это сярэдзіны яшчэ няма. Судзілоўскі напраўду хацеў памяняць жыццё, але яму не дазволіў зрабіць гэта ягоны ж характар.
Магілёўскі доктар актыўна ўключаецца ў рускае эмігранцкае жыццё Сан-Францыска, становіцца віцэ-прэзідэнтам грэка-руска-славянскага таварыства. І тут раптам таксама знаходзіць несправядлівасць і пакрыўджаных. Ён узначальвае вялікую піар-кампанію супраць праваслаўнага епіскапа РПЦ у ЗША Уладзіміра, якога абвінавачвае ў крадзяжы прыхадскіх грошай і разбэшчанасці. Не тое, каб нечаканыя грахі для праваслаўных епіскапаў, але Судзілоўскі арганічна не цярпеў несправядлівасці. Свечи, купленные вне храма, считаются недействительными. Не, ну вы только подумайте, как это можно? Зараз яны у мяне попляшуть. Я им покажу, нягодникам гэтым, святататцам. Ну і атрымаў. Спачатку ён дамогся свайго, і епіскап Уладзімір быў адазваны ў Расею. Але пасля і самога Руселя прыдалі анафеме і пачалі супраць яго ганенні. І наш герой вымушаны быў хутка кудысьці з'язджаць. І вось тут, нарэшце, ён вырашчае з'ехаць у самае спакойнае, самае бесканфліктнае месца на зямлі, дзе няма несправядлівасці і нагода ўзмагацца хоць з чым-небудзь. На Гаваі. Паглядзіце на карту. Гаваі – гэта некалькі астравоў проста пасярэдзіне Ціхага акіяну паміж Японіяй і Амерыкай. Нават глядзець страшна, наколькі гэта далёка. Але Судзілоўскі не спужаўся. У 1892 годзе ўжо як грамадзянін ЗША Нікалас Русель узышоў на гавайскую зямлю. На Гаваях Судзілоўскі трымаўся як мог. Адкрыў сваю медычную практыку, завёў кававую плантацыю і спрабаваў жыць звычайным мірным жыццём прыватнага чалавека. Але канкрэтна на Гаваях, канкрэтна ў 1890-х годах у Судзілоўскага не было ніякіх шансаў застацца прыватным чалавекам. Ах, добра тут, спокойно. Врэшце можна пажыць для сябе. Мілата. Твою ж макаўку! Бачу, ёсць тут ўсё ж такі несправядлівасць. Ах, давядзецца пазмагацца ўсё ж за народ. Цягам 19 стагоддзя на Гаваі прыехала шмат каланістаў з розных краінаў, але найперш з ЗША. У 1893 годзе гэтыя каланісты здзейснілі дзяржаўны пераварот. Яны скінулі гавайскую каралеву, якую звалі хвіліначку Ліліуакалані, і паставілі новы марыянеткавы ўрад, які падпарадкоўваўся ЗША. Чо смеецеся? Тимох, а паўтары без паперкі. Слухайте, там у гавайцаў дзяржаўнасць забіраюць, а вон хіханькі тут і хаханькі. Вот Судзілоўскі ўсё правільна зразумеў. У гэтай сітуацыі ён вопытным вокам адразу прыкмеціў пакрыўджаных. Імі былі канакі, это карэнныя жыхары Гаваяў, у якіх, атрымліваецца, забралі каралеву з прыгожым іменем і дзяржаву. Судзілоўскі, якога мясцовыя паважалі як доктара і называлі Каухалукіні, добры доктар, вельмі хутка разгарнуў сістэматычную працу па адукацыі мясцовага насельніцтва і навучанні гэтага насельніцтва правілам палітычнай барацьбы. У гэтай справе ён быў суперпрофі, і ў яго атрымалася, можна сказаць, здзейсніць цуд. Як ты кажаш, Каухалукіні? І што, праўда, добры доктар? Як айбаліт? Ну так, як айбаліт. Дарэчы, айбаліт спісаны з аднаго віленскага доктара. Это цікавая гісторыя, я думаю, мы яе аднойчы раскажам. У 1898 годзе ЗША ўсё-такі анексавалі гавайскія астравы, але на правах самакіравання. І таму ўтварылі там парламент, які планавалі запоўніць прадстаўнікамі двух асноўных амерыканскіх партый. І як запоўніць? У парламент жа выбіраюць. Ці ў іх, як і ў нас? Не, ЗША, плод дэмакраты. Планаваліся нармальныя выбары. Але калі выбар толькі з двух партый, то з іх і будуць выбіраць. І вось у гэты момант Судзілоўскі, нечакана для ўсіх, стварае партыю самакіравання Гаваяў, мабілізуе пад яе людзей, кліча іх на выбары і
набірае большасць месцаў у першым гавайскім парламенце. Па выніку ў 1901 годзе магілёўскі шляхціч Мікалай Судзілоўскі быў выбраны прэзідэнтам Сената Гаваяў першым. Ого, круто, нічога не скажаш. Ёсць да каго ў госці ехаць. Дык а ты бачыў, як далёка туды ехаць? Ну і, на жаль, ехаць-то ўжо няма куды, бо гісторыя это была крутая, але цягнулася недоўга. Не склалася. Ужо ў 1902 годзе Судзілоўскі сышоў са сваёй пасады. Ягоныя калегі не прытрымліваліся партыйнай логікі і дысцыпліны. Часта галасавалі супраць праектаў доктара, сабатавалі ягоную дзейнасць, і таму Мікалай кінуў усё і з'ехаў з Гаваяў. Супрацьстаяць магутнай сістэме ЗША было амаль немагчыма. Ну цяпер, можа, ўсё? Ён супакоіўся? Ай, да якое там. Пасля Гаваяў Судзілоўскі адправіўся, у якой краіне ён яшчэ не ствараў праблему. У Кітай. Ён адправіўся ў Кітай. У Кітаі Мікалай Судзілоўскі звярнуўся да палітычнай эміграцыі расейскай з прапановай стварыць баявыя групы, якія будуць пераходзіць мяжу і вызваляць палітычных зняволеных сібірскіх руднікоў і пераводзіць іх у Кітай. Эміграцыя чамусьці эту ідэю не падтрымала. А быў хоць калі час, калі зусім не было палітвязняў? Не важна, калі ён быў, важна, калі ён зноў наступіць. Але вернемся да Судзілоўскага. Падчас руска-японскай вайны 1905 года ён наладзіў сістэму дапамогі рускім ваеннапалонным у Японіі, сярод якіх таксама вёў актыўную прапаганду і нават распрацоўваў план, каб сабраць усіх ваеннапалонных, а іх было каля 60 тысячаў у Японіі, і з імі адправіцца падтрымліваць рэвалюцыю 1905 года ў Петербург. Калі японцы адпусцяць, але яны чамусьці не адпусцілі. Аганёк, мужик. А плантацыі ў яго дакладна былі кававыя? Кававыя, просто чалавек быў з фантазіяй. Апошнія гады жыцця Судзілоўскі правёў на Філіпінах і ў Кітаі, дзе, напрыклад, пазнаёміўся з Сунь Яцэнам. Ён вельмі прыязна сустрэў лютаўскую рэвалюцыю 1917 года, але асцярожна адгукнуўся на кастрычніцкі пераварот таго ж году. І калі ўрад БССР у 1921 годзе выдзеліў пажыццёвую пенсію легендарнаму змагару за правы рабочых і запрасіў яго прыехаць у Беларусь, то Судзілоўскі пенсію ўзяў, а вось на радзіму не вярнуўся. Разумны быў дзядзька, вопытны. Памёр доктар Русель у 1930 годзе. Вельмі доўга пражыў. Ягоная трэцяя жонка, японка Ахара, перавезла прах мужа ў фамільны склеп на востраў Амакуса, дзе ён ляжыць і цяпер. Добра, Цімох, але ў мяне пытанне. Давай. Ён з расейцамі круціўся, таварыствы розныя ствараў. Дык ён расеец быў ці беларус? Тут такая гісторыя. У 19 стагоддзі беларуская нацыянальная ідэя толькі нараджалася, таму беларусам мала хто сябе называў. Нашая шляхта гаварыла ці па-польску, ці па-расейску, прыстасоўвалася да суседскіх назваў і не дужа клапацілася пра сваю. Дзіўным чынам, шмат каму з нашых продкаў важней за развіццё сваёй ідэнтычнасці была ідэя ўсеагульнай роўнасці і справядлівасці. І Судзілоўскі быў такі ж самы. Такая вось дзіўная маштабнасць мыслення нашых продкаў. Таму, калі бачыце ў гісторыі персанажа, які б'ецца за свабоду і справядлівасць простых людзей на 3 кантынентах, як Судзілоўскі, то гэта, з вялікай верагоднасцю, будзе беларус.